Добрый день всем. Дякую, великий, что запросили сегодня выступить. По-перше, одразу скажу, что коли якимось питанні, коли ласка, одразу кажите. Я зараз перед собой бачу только свой экран. На жаль, залу я не веду, как одночасово бачить. Але, коли ласка, як-небудь там микрофон кажите. Перепиняйте на полслова. Вот. Меня зовут Олесь Воробьёв. Сегодня я хотел бы с вами трохи погутарить про тему, якая для меня вельми близка. Я думаю, шмат кто из нас сутыкался ці сярод дзяцей, ці у школе с таким пытанием, навошта мне гэта вучыць? И принамсі по сабе ведаючы, памятаючы 15 гадоў таму, я добра памятаю, як я задавал тое ж самае пытанне наконт біялогіі, матэматыкі и компьютерных наук. Так склался лёс, что зараз я занимаюсь, я научаюсь докторантуре у галіне геномики. Геномика – наука галіна биологии, якая занимается вывучением геному и сполучаю у сабе галіна биологии, раз. Два, покольки огромный абсолютно объем дайзных, и его треба анализовать с допомогой математичных и статистичных методов, и не руками, но для этого потребны программование. Два, три. После дайзные треба публиковать, тому еще доводится писать четыре, и писать треба по-ангельску пять. Тому вот таким чином получается пять дисциплин. Тому, ну, сама по себе тематика междисциплинарной адукации, за которой я сутыкаюсь, постоянно зараз сярод сваіх знаёмых, якія ў розных сферах, ад гісторыі да палітыкі, эканомікі, у розных навуковых сферах, філасофіі. Гэтае пытанне міждысцыплінарных падыходу, калі студэнт не займаецца не толькі адной канкрэтнай тэматыкай, а хаця б дадаткова нейкім чынам развівае нейкія дадатковыя навыкі. Хай сабе не на экспертным узроўні, але на дастатковым для разумення і валодання гэтымі навыкамі. Тому сегодня я хотел бы с вами поговорить, ну, мы так склался сёлетошний год, что все мы сумно знакомы с пандемией коронавируса. И накольки бы это сумно не было, и, але с этим знакомы все, и этим можно корыстаться. Корыстаться у мэтах того, как, на мою думку, принамсі, у мэтах того, как показать вот те самые причинно-выніковые сувязи поміж розными дисциплінами, якія непосредственно пасля уплываюць на тое, як мы зараз справляемся з гэтай пандеміяй. Причинно-выніковые сувязи поміж розными науковыми сферами, історії, літературы, спортом, социологии, как это все адлюстровывается в политике, в экономике. Бо школьная адукация, как я ее добро памятаю, я скончу школу в Беларуси, после так само заканчиваю школу у Голландии, и после шмат сутыкался с школьной адукацией у інших краинах. У шмат яких краинах, у тем ліку Беларуси, выдатная адукация в тем сенсе, что выкладывается шмат разных дисциплин, выкладывается грунтовно. Але у студентов не хапает разумения тех самых вот этих причинно-выніковых сувязей, на яких грунтуется свет. У свете не існуе особна математика, особна биология. Это все, как нам всем зрозумело, взаимозвязанные помеж собой дисциплины, якія мають непосредный уплыв одну на одну. Тому, ну, такі короткі уступ. З гэтага пачнём. Пачнём мы са статыстыкі. Перад намі невялікі графік. Пакуль што схаваны ўся дадатковая інфармацыя пра графік, але калі вот гэта пабачыць краем вока, ну, бачым дзве групы назіранняў, якія следуюць вельмі падобныя траекторыі. Ну, на першы погляд, да, паміж імі дастаткова моцная карэляцыя паміж дзвюма групамі. Але пасля мы перагортваем старонку, глядзім, што ж за гэтымі назіраннямі стаіць. За назіраннямі чырвоная лінія. Гэта траты злучаных штатаў кожны год на навуку і тэхналогіі. У чорным больш сумная статыстыка па колькасці суіцыдаў павешаным год у злучаных штатах.
Тут становится зразумело, что хоть корреляция поміж гэтымі дзвюма назіраннямі вельмі высокая, насамрэч, і коэфіцыент Пірсона вельмі блізкі да адзінкі, тым не менш, вельмі наўрад ці тут ёсць нейкая прычынна-выніковая сувязь. Становіцца зразумелым сэнс ангельскай прымаўкі correlation does not imply causation, што перакладаецца корреляция не значыць прычынна-выніковая сувязь. Але на гэта мы часта забываемся. Мы глядзім, мы бачым графік, мы першую чаргу візуальна звяртаем увагу на карцінку, нешта бачым, і вельмі часта гэта прыводзіць да неправільных трактовак дадзеных, хаця інфармацыя знаходзіцца перад намі. Іншы прыклад з больш хаатычнымі назіраннямі, зразумела, што простыя лініі шмат дзе можна знайсці. У дадзеным выпадку больш хаатычныя дзве групы, таксама дастаткова моцная карэляцыя паміж дадзенымі. І тым менш, зноў мы адкрываем старонку, глядзім, што ж за гэтымі дадзенымі знаходзіцца. Чырвоная лінія – гэта колькасць некамерцыйных палётаў у космас у свеце кожны год, а чорным – колькасць ступеняў доктара, якія выдаюцца ў Злучаных Штатах штогод у дысцыпліне сацыялогіі. Зноў жа, наўрад ці тут ёсць нейкая прычынна-выніковая сувязь паміж гэтымі дзвюма групамі. Зразумела, што тут лёгкі аргумент, ну гэта занадта банальныя прыклады, наўрад ці нам пакажуць толькі адну такую карцінку. Вельмі лёгка заўважыць, што прычынна-выніковая сувязь адсутнічае. Тым не менш, давайце трошечку ускладнім гэты прыклад і паглядзім на яшчэ адну групу назіранняў. У дадзеным выпадку, калі б ўсё, што ў нас было гэты дадзены X і Y, то дастаткова правёўшы той же самы статыстычны аналіз, мы б высветлілі, што паміж назіраннямі існуе негатыўная дастаткова моцная карэляцыя. Але існуе ў статыстыцы, думаю, шмат каму знаёмы феномен, які называецца парадокс Сімпсона, які гучыць так, што пры назіранні савакупнасці, пры разглядзе назіранняў у савакупнасці, у сукупнасці разам, могуць губляцца, карэляцыя, якая назіраецца, можа быць адваротнай ці фальшывай і можа кардынальна памяняцца, калі мы увядзем трэцюю пераменную і ўлічым трэцюю пераменную. У дадзеным выпадку у нас ёсць трэцяя пераменная, мы зараз яе ўвядзем. Гэта колер. Мы пазначым колерам, аказваецца, што гэтыя дадзеныя падзеленыя на 5 групаў. І калі мы прааналізуем гэтыя 5 групаў па асобку, то мы назіраем абсалютна кардынальны супрацьлеглы трэнд. Замест негатыўнай карэляцыі, дзе больш Y, значыць менш X, мы назіраем супрацьлеглыя вынікі. Да чаго я гэты прыклады прывожу? Зараз ужо пераходзячы да больш рэальных абставінаў, з якімі мы стукаемся штогод. І я тут невялікі выступ зраблю, скажу, я выбачаюся, што большасць тэксту па-ангельску, але я буду перакладаць і тлумачыць усе гэтыя фігуры, таму тэкст чытаць асабліва не важна. Ўсё будзе патлумачана. І так, вяртаемся да тэмы. Гэты ж самы парадокс Сімпсона, на жаль, вельмі моцна паўплываў на тое, як зараз развіваецца пандэмія. На пачатку чэрвеня, зараз вот на гэтым слайдзе мы глядзім на назіранні па Злучаных Штатах. У першы злева графік гэта колькасць тэстаў у суткі, якія былі праведзены ў Злучаных Штатах, другі – гэта колькасць пазітыўных выпадкаў, трэці – колькасць шпіталізаваных, і чацвёрты – гэта колькасць смяротнасці. У сярэдзіне чэрвеня вельмі шмат штатаў, у Злучаных Штатах пачалі, пабачылі гэты трэнд, што ўсё ідзе вельмі раптоўны на спад, і пачалі вяртаць стан сваіх гарадоў, сваіх муніцыпалітэтаў, вяртаць яго назад, да пандэмічны ўзровень, дазваляць людзям хадзіць без масак, хадзіць у бары, у рэстараны
І вельмі хутка фактычна праз некалькі дзён усё пайшло вельмі раптоўна наверх. Все пачалі задавацца пытаннем, што ж тут адбываецца. Адбываецца той же самы парадокс Сімпсона, які быў не ўлічаны тымі, хто складаў адпаведныя загады. На пачатку пандэміі, паміж месяцамі канец сакавіка па пачатак сярэдзіну траўня, было фактычна тры эпіцэнтры ў краіне каранавірусных інфекцый. Это быў штат Нью-Йорк, штат Вашынгтон і штат Каліфорнія. Па сумяшчальніцтву гэта тры штаты адны з самых густанаселеных штатаў ў краіне. І фактычна ўсе гэтыя выпадкі яны дамініравалі прыблізна на 80% усю статыстыку краіны. І цягам двух месяцаў, калі сітуацыя была ўзятая пад кантроль, і ў гэтых трох месцах выпадкі пачалі ісці на спад рэзка, то гэта вельмі адразу ж адлюстравалася на нацыянальнай статыстыцы. Але што ж адбывалася ў астатніх 47 штатах? Гэтым часам. А гэтым часам у астатніх 47 штатах адбывалася абсалютна супрацьлеглая сітуацыя. Проста паколькі там значна менш насельніцтва, гэта было незаўважна на фоне агромных эпіцэнтраў і уплыву Каліфорніі, Нью-Йорка і Вашынгтона. І таму, калі вось гэтыя штаты, ну як тут прывезены прыклад Арызоны, пачалі у самы непадыходзячы момант, калі ў іх усё ішло ўверх, пачалі назад вяртацца да пандэмічны ўзровень жыцця, то гэта вельмі хутка перарасло ў велізарную праблему, якая ўжо закранула не тры штаты, а ўсю краіну. І дагэтуль мы не вярнуліся на той ўзровень, на якім былі ў чэрвені. Адыдзем трошечку ад статыстыкі, прывядзём яшчэ адзін прыклад. Гэта ўжо значна больш блізкі да Беларусі і па часе нам прыклад. Злева мы глядзім на мапу Англіі з 21 па 27 верасня 2020 года, дзе чым больш цёмны колер, тым больш зарэгістраваных выпадкаў інфіцыравання SARS-CoV-2 і дыягностыкі COVID-19. З правага боку мы бачым тыя ж самыя рэгіёны, але на тыдзень пазней, з 28 верасня па 4 кастрычніка. Пабачыўшы гэта ў газеце, ці пабачыўшы гэта па тэлевізору, краем вока, за кубачкам гарбаткі, чалавек мог падумаць, о, выдатна, ўсё, пандэмія скончылася, ўсё пайшло на спад, патэлефанаваў сябру, хадзем у бар заўтра. І пры гэтым вельмі лёгка прапусціць маленькія літаркі, якія... зараз я выберу сабе... одну штуку. О, маленькія лічбы, якія памяняліся незаўважна. Калі мы паглядзім, напрыклад, на блакітны колер, які, ну, тут вот у нас трошечку маленькі, гэта значыць ад 1/100 да 5 выпадкаў зарэгістраваных у суткі. І пасля мы глядзім з правага боку і бачым, што шкала вельмі рэзка памянялася. І памянялася ад 1/100 да 35. У 7 разоў. Што на папярэдні тыдзень уключае ў сябе чырвоную групу. А чырвоная група ў новым боку таксама амаль у 7 разоў большая, 350 амаль, 335 выпадкаў на суткі. І не пабачыўшы, не звярнуўшы ўвагу на такія маленькія дробязі, вельмі шмат людзей зрабілі шмат памылак. І такія прыклады маюць катастрафічныя наступствы насамрэч. Цяпер вяртаемся назад да адукацыі. І ў чым гэта ўсё важна? На жаль, гэтыя прыклады, пры тым, што яны банальныя і прыводзячы іх такім фармаце ў слайдах, ну, дастаткова відавочна. Да, тут памылка, там памылка. Але тым не менш, яны гэта не адзіночныя выпадкі, яны сустракаюцца пастаянна. Яны паўтараюцца на дзяржаўным узроўні, не толькі ў Злучаных Штатах, а шмат дзе ў свеце, на жаль. І прыводзіць да вельмі сур'ёзных наступстваў.
нездольнасць разважліва ставіцца да дадзеных, якія зараз тыражуюцца мільёнамі дадзеных, доступ да дадзеных, як мы ўсе добра ведаем, вельмі свабодны зараз і вельмі лёгка атрымаць гэтыя дадзеныя. Але яшчэ прасцей іх неправільна трактаваць. И как выник приводит до еще больше серьезных наступств. Так возникают теории про то, что вирус SARS-CoV-2 – это биологичная зброя Китая, что привело до вельми серьезных сутычек помеж, принамсі, в Злучаных Штатах и в некоторых европейских краинах с азиатской диаспорой и до вельми неприемных наступств. Там. Так возникают теории из мову, про чипирование, про вакцинации, типа про распаусюд вируса, про вышки 5G и недовер людей до науки и до рекомендаций, которые на самом деле нас могли уратовать от того, что зараз отбывается. И, на жаль, уже больше от миллиона смертей зарегистрованных от этого вируса. И как выкладчики мы маем контакт для да тых, непасрэдны контакт з тымі, хто у будучым будзе прымаць тыя рашэнні, якія зараз часта неправільна прымаюцца. І я лічу, ну, прынамсі, калі я выкладаю, калі ў сваіх размовах са студэнтамі і ў прыватных размовах стараюся падкрэсліваць гэтыя неабходнасць тлумачыць тыя самыя вот гэтыя прычыны выніковай сувязі і вучыць студэнтаў таму, як правільна інтэрпрэтаваць дадзеныя. Звернем увагу на з правага боку. Это было вельмі цікавае даследаванне, якое выйшла на пачатку, калі не памыляюся, сакавіка ці красавіка, пачатку пандэміі, дзе даследчыкі ўзялі, разглядалі прыблізна 100 мільёнаў юзераў, карыстальнікаў Фейсбука, якіх яны падзялілі на тры катэгорыі: за вакцынацыю, супраць вакцынацыі і невызначаныя. І іх цікавіла ў асноўным адно пытанне. Як распаўсюджваюцца погляды дзвюх групаў, чырвоныя і сінія, сінія за вакцынацыю, чырвоныя супраць вакцынацыі, на зялёную, на самую глабальную групу тых, хто не вызначыўся. І правёўшы вельмі добры, вельмі якасны аналіз, яны высветлілі, што якраз такі чырвоная група, пры тым, што яна самая маленькая з трох, але мае найбольшую колькасць сувязяў з зялёнай групай, як вынік мае найбольшую ўплыў. І тут мы бачым, калі мы паглядзім на прырост, які назіраецца менавіта ў чырвонай групе за кошт зялёнай, то мы бачым, што прырост у разы вышэйшы, чым у той же самай сіняй групе. Як выкладчыкі мы знаходзімся ўнутры вот этой зялёнай групы. І у нас ёсць непасрэдны спосаб уплываць на тое, якая інфармацыя будзе пасля дамініраваць у гэтай зялёнай групе. Дык якім жа чынам гэта ўсё можна зрабіць? Ну і тут я хацеў б гэта ўжо да другой часткі размовы пераходзячы. З прыкладаў з адукацыі, якім чынам, прынамсі, у маім досведзе, міждысцыплінарны менавіта падыход дазваляе. Дазваляе больш эфектыўна перадаваць гэтыя самыя веды. Скажам, старшакласнік жадаю займацца журналістыкай у будучым. Выдатная прафесія. Як патлумачыць чалавеку, які цікавіцца журналістыкай, што яму таксама будуць неабходныя і іншыя навыкі. Выдатным прыкладам, на маю думку, з'яўляецца артыкул, які выйшаў на пачатку, таксама, калі не памыляюся, на пачатку сакавіка, калі пандэмія толькі пачыналася. І гэты артыкул быў перакладзены, калі не памыняюся, на летні на 40 моваў, прачытаны на гэты момант, напэўна, мільярды разоў. Уплываў адразу пасля гэтага артыкула, было на дзяржаўным узроўні ў шматлікіх краінах прынята шмат карэктных мераў. У артыкуле аўтар, ён інжынер,
з добрымі валоданнем статыстыкі, правёў, пабудаваў статыстычную мадэль таго, як розныя меры стрымання коронавіруса паўплываюць на яго распаўсюд. Такі як нашэнне маскі, сацыяльная дыстанцыя, застацца дома на пару тыдняў і гэтак далей. Закрыць працоўныя месцы на пэўны час. Гэты прыклад чым для мяне вельмі цікавы. Добры статыст мог бы правесці яшчэ больш фундаментальны аналіз. Мог бы апублікаваць гэтыя дадзеныя ў навуковым часопісе, і як вынік гэтага б ніхто не пабачыў. Ну, пабачылі б іншыя статысты, пабачылі б іншыя навукоўцы, але мільярды прачытаных разоў гэта б не сабрала. Добры журналіст мог бы напісаць выдатны артыкул, распісаўшы выдатна наступствы, але без яскравых прыкладаў, якіх на той момант не было. Гэта б не заўмела б такога эфекту, бо чытаць тэкст адно, а бачыць перад сабой графік такі, як тут, дзе зелёнай лініі паказана тое, чаго можна дамагчыцца, а чорныя і чырвоныя, што калі нічога не рабіць фактычна. Пабачыўшы такога кшталту графікі, а яны яшчэ былі інтэрактыўныя, то з'яўляецца магчымасць, ну, гэта значна большы эфект мае. І вот мне такое спалучэнне, што чалавек і журналіст, і інжынер, які змог правесці статыстычны аналіз, змог з дапамогай мовы праграмавання пабудаваць інтэрактыўныя графікі і напісаць выдатны артыкул, прывяло да таго, што вельмі хутка па-першае, людзі самі ўсвядомілі, я памятаю, як у нас у лабараторыі адразу вот, прыблізна ў той же самы час, мы першымі яшчэ да любых афіцыйных заяваў універсітэта вырашылі, што мы будзем працаваць з дому на той момант. І гэта паўплывала на пачатку вельмі добра на прыняцце палітычных рашэнняў, як на лакальным узроўні, так і на больш глабальным. Гэта быў прыклад журналістыкі. Возьмем прыклад з гісторыі таксама. Пандэмія каранавірусу далёка не першая пандэмія ў свеце, і не апошняя, нават не першая за апошнія 10 гадоў, не другая. Але, напэўна, самым блізкім прыкладам з'яўляецца пандэмія 1918 года гішпанскага грыпа, так званая гішпанская грыпа. Гэты прыклад выдатны, паколькі перыяд 1918 года разглядаецца вельмі інтэнсіўна, як у раздзеле сусветнай гісторыі, першая сусветная вайна, гісторыі Беларусі, якую таксама закрануў іспанскі грып. Гэта перыяд станаўлення Беларускай народнай рэспублікі. Вельмі шмат Пры тым, што вельмі шмат паралеляў, мы можам вельмі шмат чаго навучыцца з гісторыі таго часу. Напрыклад, на фотаздымку мы бачым, што ўсе людзі носяць маску. Нават ёсць шыльдачка, насі маску, а то пойдзеш у турму. Але пры гэтым мы ведаем, што маскі не стрымалі на той час распаўсюд грыпу. Чаму яны не стрымалі? Гэта таксама, ну, фактычна, прыклад, вельмі шмат хто прыходзіць да неправільных вынікаў, што, ну, значна, маскі насіць не трэба зараз. Навошта мне насіць маску, калі вот у 18 годзе это не дапамагло. Гэта яшчэ адзін прыклад парадокса Сімпсона. Бо маскі самі па сабе не зараз, не ў 1918 годзе, не ў 2100 годзе, самі па сабе не дапамогуць. І цяпер, якраз такі дзякуючы папярэднім пандэміям, мы ведаем, што ў дадатак да масак маскі эфектыўныя толькі тады, калі яны спалучаны з іншымі мерамі, такія як ізаляцыя, па магчымасці сацыяльная дыстанцыя. Зноў жа, па асобку ніводная з гэтых трох мераў недастаткова эфектыўны. Але менавіта ў савакупнасці гэтыя тры меры даюць найбольш эфектыўны вынік, ну, наколькі нам зараз гэта вядома. І значна больш эфектыўны, чым у 1918 годзе. Калі таксама тры разам узятыя гэтыя меры маглі б вельмі моцна скараціць наступствы той пандэміі. Я думаю, што гэта прапусцім, но ўсім зразумела, тут я хацеў паразмаўляць, часу у нас мала.
про тое, як можна разглядаць тэматыку коронавіруса у дачыненні да сацыялогіі і ў біялогіі. Ну, думаю, тут больш зразумелы гэты прыклад. Вось. І ў самым канцы я б хацеў бы трошечку надзяліць увагу ўжо адыходзячы ад тэматыкі коронавіруса і падыходзячы просто да агульнага, да, ну, больш блізкага да мяне, засяродзіцца на тым, як выкарыстоўваць праграмаванне ў розных дысцыплінах і кампутарнай тэхналогіі, якія маюць вельмі вялікі ўплыў зараз на пачынаючы ад сферы адукацыі, гэта такія рэсурсы, як Coursera, Winston Interactive, MIT OpenCourseWare, якія дазволілі тысячам людзей атрымаць доступ да бясплатнай якаснай адукацыі з лепшых універсітэтаў і навучальных установаў, а также дазволіць проста людзям публікаваць свае адукацыйныя матэрыялы. Так, з правага боку, это мой добры сябра Энтоні Шулц, які сам быў выкладчыкам, настаўнікам у малодшых класах у школе, дзе вельмі шмат інтэрнацыянальных студэнтаў, якіх былі праблемы з вымаўленнем пэўных ангельскіх слова, слова злучэнняў, і ён прыдумаў праграму, ідэю праграмы, якая ў гульнявой форме дазваляла дзецям правільна ставіць акцэнт, ангельскі акцэнт, і больш эфектыўна навучацца ў школе, ў малодшых класах. Ось. Падобныя прыклады сустракаюцца шмат дзе яшчэ, яны сустракаюцца ў гісторыі, калі, напрыклад, вот на гэтым малюнку ілюстраваная дастаткова даўняя знаходка, гэта табліца старажытнагрэцкая, якую не маглі расшыфраваць да недаўняга часу, калі знайшліся гісторыкі, якія былі знаёмыя з тэмай нейронных сетак і змаглі пабудаваць нейронную сетку, якая не толькі змагла расшыфраваць шрыфт, але таксама і дапоўніць прабелы, якіх не хапала, і расшыфраваць цалкам тэкст гэтай табліцы. Нейронныя сеткі таксама былі выкарыстаны для таго, каб знайсці, паказаць, што Шэкспір не адзін пісаў свае творы, а таксама каб адсачыць распаўсюд неандэртальцаў па еўрапейскім кантыненце і адрозненні неандэртальцаў ад сучаснага чалавека. Прычым гэта яшчэ больш, чым кампутарная тэхналогія. Гэта і біялогія, і гісторыя, і хімія, фізіку ў тым ліку, і кампутарныя тэхналогіі ўсё разам у адным сімбіёзе звязаныя. Мы прапусцім гэты слайд. І апошняе, калі ў мяне яшчэ трошечку часу ёсць, я б хацеў бы распавесці на гісторыю ўжо з маёй сферы, з сферы геномікі, дакладней, ад майго навуковага кіраўніка Стівена Залцберга, які сама па сябе ягоная гісторыя ўжо прыклад усёй гэтай тэмы. Можна было ўсю эту тэму патлумачыць ягоным адзіным прыкладам, бо ён сваю ступень бакалаўра атрымаў у Гарвардзе па літаратуры. Пасля на магістратуру ён пайшоў, калі не памыляюся, у Ельскі ўніверсітэт па матэматыцы. Пасля адтуль ён атрымаў сваю ступень доктара па абучэнню машын і штучнаму інтэлекту. А пасля, калі ён скончыў дактаратуру, ён перайшоў у біялогію. І зараз ён спалучае ўсё гэта ў адным і вельмі эфектыўна. Ён адзін з самых цытіруемых даследчыкаў у свеце. І гэта не толькі дзякуючы таму, што ён выдатны даследчык, а таксама дзякуючы ягоным валоданням ангельскай мовы і уменню пісаць, якое ён вельмі эфектыўна выкарыстоўвае, каб пісаць артыкулы, якія вельмі лёгка чытаюцца, вельмі цікавыя і ангажуюць вельмі шырокую аўдыенцыю. У 2001 годзе, магчыма, вам знаёма, можа, нехта памятае, адбылася серыя тэрарыстычных атак у Злучаных Штатах, калі па пошце у капертах была разасланая сібірская язва шмат такім палітычным дзеячам у Злучаных Штатах. ФБР доўгі час не магло прыдумаць, як даведацца, хто рассылаў гэтыя лісты.
І праз некалькі год пасля гэтых атак яны звярнуліся ў цэнтр Tiger, які займаўся на той час геномнымі геномікай, навукай аб геномах, і звярнуліся і запыталіся: слухайце, у свеце існуе толькі некалькі дзясяткаў лабараторый, якіх ёсць сібірская язва. Калі мы вам дадзім з кожнай з гэтых лабараторый узор сибирской язвы и дадим вам сибирскую язву с каперту. Ти можете вы нам сказать, за какой лабораторией пошла сибирская язва? На той момент такого, про такое навык никто не мог подумать. Как ФБР после самого сказала, это кучей звучало, как нечто с зорных войн, с эпизода зорных войн, бо это не мог чем было уявить такую технологию на той момент. Тем не менее, у институте Tiger вы решили, что да, мы можем поспробовать, гарантовать ничего не будем, але поспробуем. Яны отримали усе узоры. Яны с допомогой биологичных методов изолировали ДНК, отримали, считали последовательность ДНК и далее распрацовали однословые компьютерные программы, которые здолели поравнать последовательности помеж разными узорами и тем, что находилось у каперта. И они заважили одну вельми цікавую околичность, что у капертах, у волсих, находились одни и те же самые мутации, которые належали, все три мутации находились только у одним из узоров, с одной из лабораторий. На той момент они не ведали, из какой лаборатории, бо это было схавано ФБР по тайне следства. После доведаліся, что это лаборатория в Злучных Штатах, приблизно 20 километрах от той, где я зараз нахожусь. Але таким чином яны знайшли, и до этой лаборатории, до этих узоров сибирской язвы имел доступ только один человек, якого арештовали. Доказать ягоную виноватость немагчыма было, бо ён скончил жыццё самогубством до конца следства. Але упэўненасць амаль 100%, што гэта быў ён. На самом деле, у яго былі падставы і на тое матывацыя. І гэта выдатны прыклад таго, як столькі розных дысцыплінаў, самых розных, пачынаючы ад матэматыкі, камп'ютарных тэхналогій, біялогіі, крыміналістыкі, усе спалучыліся, і фактычна з гэтага пачалася новая эра фарэнзікі, навукі пра выкарыстанне біялагічнага матэрыяла ў вырашэнні крыміналістычных кейсаў. Прапусцім гэтыя слайды, каб скончыць час. Ну і на гэтым я хацеў бы, у прынцыпе, тады і скончыць, каб пакінуць сваю трошечку часу, раптам якія пытанні ёсць, бо пакуль што пытанняў няма. Яшчэ раз нагадаю пра тры выдатныя рэсурсы, на якіх Runestone Interactive, напрыклад, вельмі раю паглядзець. Это платформа, якая дазваляе вам будаваць онлайн падручнікі, цалкам бясплатныя інтэрактыўныя падручнікі. Яна была распрацаваная для падручнікаў па праграмаванню, але зараз, наколькі мне вядома, яна ўжо выкарыстоўваецца і для самых розных тэмаў, не толькі праграмавання, таму магчыма будзе шмат каму карысна паглядзець. І на гэтым падзячыць вот Стівен Залцберг. Ягоны партрэт, мой другі навуковы кіраўнік ЛПРТ, чымі слайдамі я таксама часткова карыстаўся, я чы яшчэ адзін з кіраўнікоў. Мыйце рукі, не панікуйце. І я вельмі спадзяюся на гэта так жарты-жартамі, але насамрэч вельмі спадзяюся, што гэтыя некалькі прыкладаў, такіх прыкладаў насамрэч сотні і тысячы. Прыкладаў, калі дезінфармацыя узнікае ад таго, што вельмі базавыя, як сказаць па-беларуску, не таму, што ў чалавека не хапае пэўных ведаў. Школа дае, думаю, вельмі добрыя веды, і шмат якія застаюцца. Але няма дастатковага, прынамсі, я магу казаць толькі за Злучаныя Штаты, але заўсёды не хапае ухілу на тое, каб паказаць вот гэтыя самыя прычыны выніковыя сувязі паміж рознымі дысцыплінамі, як яны да адной стасуюцца, у чым сувязі,
чым можа быць адна дысцыпліна карыснай іншай. І ў сучасным свеце, наколькі б спецыялізаванымі дысцыплінамі станавіліся ўсё больш і больш і не патрабавалі ўсё больш і больш экспертных ведаў, тым не менш запатрабаванасць менавіта ў дадатковых ведах, калі, скажам, наймаюць праграмісты ці матэматыка, ці навукоўца, але патрабуюць пры гэтым, каб ён добра валодаў замежнымі мовамі і умеў пісаць, і пісаць не толькі навуковыя тэксты, а і больш папулярныя тэксты, ёсць адмысловыя курсы для гэтага. Такі ж прыклады, каб чалавек добра валодаў і ну, не добра валодаў, хаця б быў азнаёмлены з адвакацкай сферай, з эканомікай, з палітыкай, гэта ўсё зараз становіцца вельмі запатрабаваным. І гэтыя прыклады, мне падаецца, вельмі варта абмяркоўваць студэнтамі, асабліва ў старэйшых класах, але шмат як тыя прыклады з карэляцыямі, з фальшывымі. Гэты матэрыял, наколькі я памятаю, часткова выкладаецца і ў сярэдняй школе, дастаткова ведаў у студэнтаў у сярэдняй школе, каб пачынаць размаўляць на гэтыя тэмы. Таму я спадзяюся, гэтыя прыклады ну, былі цікавымі, і, магчыма, нехта з вас вырашыць імі скарыстацца са сваімі студэнтамі. Таму дзякуй вялікі, я не ведаю, ці ёсць час. Буду вельмі рады, калі ў некае пытанне ёсць. Дзякуй вялікі. Алесь, вы нас чуеце? Так. Так, чую. Добрый день. Так, добра. Я мадарую гэтую секцыю. Калі ёсць у каго пытанні, падымайце руку, я перадам вам мікрафон. Ну, ёсць? Ну, пакуль думаеце, я вам задам пытанне. Скажыце, так. Пожалуйста, вы сказалі, што трэба гэта прымяняць у школах. А вы можаце назваць, што у школах амерыканскіх ўжо прымяняюць гэтыя прыклады на фальсіфікацыю, фейкі пра пандэмію, на аналіз графікаў? Это добрае пытанне. Это залежыць ад выкладчыкаў. Я ведаю школьных выкладчыкаў, якія пра гэта размаўляюць са сваімі студэнтамі. Гэта больш развіта ва ўніверсітэтах. Насамрэч, для мяне было такім трохі шокам. Я атрымаў ступень бакалаўра таксама ў Злучаных Штатах. І я калі паступіў на бакалаўра, я даведаўся, што амаль ва ўсіх універсітэтах у Штатах ёсць абавязковы курс. Ён па-рознаму можа называцца, але сэнс яго ў тым, каб незалежна ад дэпартаменту, да якога адносіцца студэнт, каб студэнты з розных дэпартаментаў праходзілі гэты клас разам, чыталі тэксты на розныя тэмы і пасля абмяркоўвалі іх як у вуснай форме, у форме дэбатаў з рознымі пунктамі гледжання, так і вучыліся пісаць і афармляць свае думкі ў грамотным пісьме, у стылістыцы журналу. Гэта вельмі карысны, часам гэты курс займае цэлы год, вельмі карысная тэматыка. Таксама вельмі падобныя тэмы ўзнікаюць і абмяркоўваюцца, я ведаю, у сістэме інтэрнацыянальнага бакалаўрыята, якая не прывязаная да пэўнай краіны. Ведаю, што ў Беларусі ёсць некалькі інстытуцый, якія карыстаюцца інтэрнацыянальным бакалаўрыятам. Там ёсць адна з абавязковых дысцыплінаў, незалежна ад выбару прадметаў студэнтам, якая называецца тэорыя ведаў. Гэта абавязкова кожнаму студэнту. І сэнс мне гэта той самы, каб абмяркоўваць тэмы самых розных сфераў, этыкі, палітыкі, эканомікі, навукі, самых розных пунктаў гледжання. І даць магчымасць людзям абмяркоўваць і дэбатаваць, праводзіць дэбаты паміж сабой і даведвацца адно ад аднаго. Дзякуй вялікі. Ну я б далі прапаную вельмі цікавіць наступнае. Вось вы сказалі, што ў вас ёсць курс для студэнтаў, да? І гэта курс, я так разумею, па элементам медыяграматнасці, калі яны крытычна адносяцца да артыкулаў, калі яны выказваюць свае думкі ў відзе артыкулаў. А я опять же скіроўваю вас у сярэднюю школу. Ага. А ці ёсць у вас такі штосьці на кшталт курса для школьнікаў менавіта? Так, ну
в універсітэце насамрэч ёсць таксама, асабліва летам праводзіцца вельмі шмат курсаў для школьнікаў. Прафесарамі універсітэта, і гэта, як правіла, больш спрошчаныя курсы, якія праводзяцца для універсітэцкіх студэнтаў. У школах, зноў жа, гэта вельмі моцна залежыць школа ад школы. Такога паняцця, як праграма канкрэтная, тут значна менш. На жаль, школьная адукацыя ў Злучаных Штатах мае шмат хібаў. У ёй ёсць добрыя пэўныя якасці, яна дае вельмі шмат свабоды студэнтам. Але яна, як правіла, якраз такі супярэчыць маім ідэалам школьнай адукацыі, такім міждысцыплінарным і ўсе баковым. Бо ставіцца акцэнт мне на тое, каб студэнт, асабліва ў старэйшых класах, скіроўваўся на пэўную дысцыпліну. Пра медыаграмотнасць класы ёсць. Гэта зноў жа больш ці як факультатывы, ці ў прыватных установах. Але вельмі шмат выкладчыкаў, тут трэба зноў жа сказаць, што вельмі шмат выкладчыкаў проста гэтыя размовы укладваюць у свае заняткі, бо такой строгай праграмы няма, і ў іх ёсць трошечку свабоды, каб калі ў выкладчыка хапае імпэту і заахвочанасці, то праводзіць гэты, размаўляць пра гэтыя тэмы самастойна. Дзякуй вялікі. І вы дакрануліся да тэмы. Вы ведаеце і сістэму адукацыі ў Злучаных Штатах Амерыкі і ў Беларусі. А скажыце нам, а што такое вам падабаецца ў беларускай сістэме, чаго няма ў амерыканскай? Вось самая ўсебаковасць. Падабаецца тое, што ў беларускай сістэме, як правіла, ўсё ж такі вучняў рыхтуюць па ўсіх дысцыплінах. Я лічу гэта важным. Нават у профільных класах все равно ёсць неабходнасць вывучаць усе дысцыпліны. У Злучаных Штатах гэта не зусім так. Чалавек вельмі дастаткова рана у большасці выпадкаў выбірае сабе накірунак і ўжо пачынае рыхтавацца. Універсітэцкая адукацыя вельмі дарагая, таму студэнты звычайна тут стараюцца браць танныя універсітэцкія курсы з адмысловых установ адукацыі. Яшчэ падчас навучання ў школе, каб калі яны ўжо прыйшлі ў універсітэт, каб там патраціць менш часу і як вынік менш грошай. Але гэта пазбаўляе іх магчымасці якраз такі паглыблена вывучаць іншыя прадметы. Гэтым беларуская адукацыя, наколькі я добра памятаю, выйграе. Іншая справа, што ў беларускай адукацыі вось тая самая тэма, пра якую я сёння казаў, што сувязь паміж прадметамі, ну, прынамсі, калі я вучыўся, вельмі часта гублялася. І вельмі мала надзялялася ўвагі на тое, як адзін прадмет звязаны з іншым. Як выкарыстоўваць веды з аднаго прадмету ў іншым. Гэта гублялася. Ну, але гэта так же сама губляецца і ў Злучаных Штатах. Дзякую, у нас яшчэ ёсць пытанне. Скажите, пожалуйста, как вы думаете, для того, чтобы эта связь была между предметами, нужен отдельный какой-то предмет, или это факультатив, или это на предметах непосредственно нужно поддерживать? Вот какое ваше мнение? Дякую, великий. Выдатное питание, на самом деле. Я из моего досвіду, принамсі, як я стараюсь робить, это инкорпорировать у самі класы. Так само треба розуміти, что факультативы на гэта патрэбны дадатковы час. Асобны клас гэта таксама дадатковы час, ці менш часу на нешта іншае, на нейкі іншы прадмет. А ўнутры класу, як у тыя ж самыя прыклады з гісторыі, калі разглядаецца, напрыклад, перыяд першай сусветнай вайны, чаму б не разглядзець наступствы, як першая сусветная вайна паўплывала на распаўсюд інфекцыі іспанскага грыпу, напрыклад, калі быў вельмі высокі ўзровень беспрацоўя, быў вельмі высокі ўзровень беднасці, што паспрыяла распаўсюду інфекцыі. Гэта шмат у чым нагадвае сённяшнюю сітуацыю таксама, калі эканоміка была
у шмат якіх краінах арыентаваная на спажывецтва, і спажывецтва вельмі раптоўна спынілася у выніку пандэміі, і вельмі шмат людзей апынуліся ў вельмі складаным становішчы, і іх эта пандэмія закранае вельмі моцна. Вельмі шмат паралеляў, якія можна разглядаць у кантэксце таго, што ўжо ўключана ў школьную праграму. Еще один приклад этого того класса, который я выкладывал, например, у весну, помогал выкладывать. Когда мы проходили этот класс по биологии, мы проходили тему филогенетики, науки помеж организмами, эволюционными сувязями помеж организмами. И заместо того, как проходить стандартные приклады, человек, малпа, собака, кот, птушка, рыба, мы взяли дадзеныя вірусу SARS-CoV-2 і правялі цалкам лекцію, патлумачылі гэты канцэпт на прыкладзе віруса, дадаўшы да гэтага шмат навіну, які на той час з'яўляліся пра распаўсюд віруса па ўсім свеце. Задача, якую мы ім далі, гэта вот, вось вам дрэва філагенетычнае, вось вам вядомыя паслядоўнасці, а вось некалькі загадак. Отгадайте, коли приблизно этот пациент был инфицированный и где он был диагностирован приблизно. Это позволяет, ну, тут долго можно про это размалять, но сенс в том, что возникает еще вельми шмат побочных цікавых факторов, яким студенты были вельми цікаво, на мою думку, больше поглыблено, зрозумели проблемы филогенетики на этом прикладе, чем на стандарте. Дякую. У нас еще есть питание. Конечно. Привитание. Я нечакана натрапіла на лекцию Пламена Паскова. Он казал про эпидемию. Мене увогуле гэты человек нешта агарошыў. Вот як вы ставіцеся да яго погляду на эпидемию? Ці можна паўтарыць каго? Можа, вы не чулі, вось такі аказалася прапагандыст Пламен Паскаў з Балгарыі. Не, не чу, на жаль. Я магу... Пламен Паскаў. Дайце я зараз запішу сабе ў нататкі, будзе цікава паглядзець. Не, я не чу. Адну хвілінку. Я думаю, что дякую великий, я почитаю, потекаюсь гэтым, калі вам цікава мой адкасці да гэтай тэмы паразмаўляць, после того, як я почитаю, можете просто запытаць у арганізатару мой email, і гэта да ўсіх тычыцца, калі некаму не цікава просто паразмаўляць і нейкія яшчэ пытанні задаць, то можете... Дякую, вялікі. І яшчэ, ну, раз мы дакрануліся да тэмы матэрыялаў, скажыце, вы прадстаўлялі сёння цікавыя матэрыялы, но акрамя прэзентацыі можна дзесьці ў інтэрнэце пачытаць вашы вось такія напрацоўкі, якія можна выкарыстоўваць. Ну, я ведаю, што Google дапамогу на ангельскай мове, але ёсць на рускай, на беларускай мове. Навіта вам, Паша. Мне гэта ў планах ёсць такое зрабіць насамрэч. Іншая справа, што большасць маіх прац, ну, усе мае працы, это навуковыя працы, у асноўным, хутчэй на школьную тэматыку, не на тэматыку адукацыі. Адукацыя это тое, чым я вельмі цікаўлюся і непасрэдна займаюся, але такіх матэрыялаў пакуль што не бачу. Спадзяюся, што ў будучым не будзе. Гэта ў планах. Дзякуй. Будзем чакаць результат вынікаў вашага хобі. Дзякуй, у нас скончыўся час. Мы павінны ўжо заканчваць. Вялікі дзякуй вам за вашу лекцыю. Вы чуеце гэта? Дзякуй вам, вялікі. Вялікі дзякуй, было вельмі карысна. Дякую, великий. Я еще раз передаю, да, коли любые питания, коли ласку про e-mail, а там далее можем сконтактоваться, как угодно. Вот, я достаточно хутка отказываю. Дякую, великий, за запрошение. Было приятно.